Другая кніга Паралипоменон, раздзел 16. А на 36-й год царавання Асы напаў Бааса, цар Ізраіля, на Юдэю, і мурам акружыў раму, каб ніхто не мог вольна выйсці і ўвайсці з царства Асы. Дык узяў тады Аса срэбра і золата са скарбаў дома Господава і з палаца царскага, ды паслаў Бенададу, цару Сірыі, які жыў у Дамаску, кажучы: «Трывае дамова між мною і табою, і між маім бацькам і тваім бацькам. Дзеля таго паслаў табе срэбра і золата, каб ты, разарваўшы дамову, якую маеш з Баасам, царом Ізраіля, прымусіў яго ад мяне адступіцца». Бенадад паслухаў цара Асу і паслаў кіраўнікоў войскаў сваіх у гарады Ізраіля. Напалі яны на Агіён, і Дан, і Абел-Маім, і на ўсе склады гарадоў Нефталі. Калі пра гэта пачуў Бааса, перастаў адбудоўваць раму ды спыніў сваю работу. Затым цар Аса сабраў усю Юду, і забралі яны з рамы камяні і дрэвы, якімі карысталіся пры будаўніцтве Бааса, ды з іх пабудавалі Габу і Міцпу. У той час прыйшоў Ханані, прадракальнік да Асы, цара Юдэі, ды сказаў яму: «Таму што ты меў надзею на цара Сірыі, а не на Господа, Бога твайго, таму выйдзе з-пад рукі тваёй войска цара Сірыі. Ці ж этыёпцы і лібійцы не былі вялікай сілай дзеля калясніц і коннікаў і вялікай колькасці? Іх, бо ты верыў Господу, аддаў ён у рукі твае. Вочы бо Господа высочаць за ўсёю зямлёю і даюць мужнасць тым, хто шчырым сэрцам веруць у яго. Дык неразумна паступаў ты ў гэтым, бо ад цяперашняга часу пачнуцца войны супраць цябе». І разгневаўшыся на прадракальніка, Аса загадаў яго ўкінуць у вязніцу, бо надта быў дзеля гэтага ўзлаваны. І ў той час мучыў Аса і другіх з народа. А першыя і апошнія дзеянні Асы запісаны былі ў кнізе цароў Юдэі і Ізраіля. Таксама захварэў Аса вельмі цяжкай хваробай ног на 39-м годзе свайго царавання. Але і ў хваробе сваёй не шукаў Господа, але больш спадзяваўся на майстэрства лекараў. І супачыў Аса са сваімі бацькамі і памёр на 41-м годзе свайго валадарання. І пахавалі яго ў труне, якую прыгатаваў сабе ў горадзе Давіда. І паклалі яго на ложку поўным духмянасцей і розных намашчэнняў, што былі прыгатаваны майстэрствам гандляроў, мазямі, і спалілі іх пры пахаванні вялікае мноства.